Дорогие браты и сестры, сегодня ў першым чытанні з кнігі пророка Єремії мы пачулі пра словы пророка, пра вобраз, які ён выкарыстоўвае, кажучы аб тым, што чалавек, які спадзяецца на іншага чалавека, падобны да дрэва, якое пасаджанае на пустым месцы, на звычайнай пустыні. А чалавек, які спадзяецца на Бога, гэта як дрэва, якое знаходзіцца над вадою, якое каранямі сягае вады. Ведаеце, гэты вобраз, ён вельмі стары, але для мяне чамусьці сёння ён вельмі прамаўляючы. Паглядзіце, па-людскі, звычайна, у нашым звычайным жыцці мы прывыклі спадзявацца альбо на іншага чалавека, альбо на сябе. Вось тое, што ты мог сам чаго мог дабіцца, альбо ў чым табе дапамаглі, тым то ты і будзеш мець. Тым ты і будзеш цешыцца. І гэта вобраз такога звычайнага, калі так можна сказаць, людскога шчасця. Дабіцца, часамі неважна якім коштам, але каб быць шчаслівым, каб тут, цяпер адчуваць сябе добра. І ведаеце, я думаю, што гэта ёсць у кожным з нас. Так ці інакш гэта праяўляецца. Без розніцы, веруючыя мы людзі ці не. Мы ўсе шукаем шчасця. Нам хочацца быць шчаслівымі тут і цяпер. Але прарок, але таксама і Христос паказвае нам, што людское шчасце, што тое, як мы яго сабе ўяўляем, оно найчасцей вельмі кароткае. Яно вельмі хутка мінае. Паглядзіце, так як дрэва, якое сядзіць якое пасаджана на пустыні, на звычайным пяску, як толькі прыходзіць непагода, не ведаю, там, засуха, дрэва вяне моментальна. Дрэва не можа жыць. З другога боку, прарок кажа пра гэтае дрэва, якое пасаджана над вадой. Вобраз чаго гэта? Вобраз чалавека, які таксама шукае звычайнага людскога шчасця, але які ведае, што сапраўднае шчасце оно знаходзіцца ў Богу. Так як дрэва, корані дрэва пітаюцца вадой глыбока дзесьці, да? Так і чалавек, сапраўдна веруючы чалавек, можа атрымліваць жыццё ад Бога. І паглядзіце, мы звычайна ў касцёле так жывём, так кажам, да, што усіх нас чакае тут на зямлі, чакаюць праблемы, выпрабаванні і цяжкасці. Але мы тут памучаемся, зато ў небе атрымаем вялікае шчасце. І так і не. Мне здаецца, ведаеце, дарагі браты і сёстры, што больш важна, каб мы не проста чакалі, што Бог нас за ўсё ўзнагародзіць. Каб мы не думалі, што то, што мы маем тут, на зямлі, гэта ўсё неважна, гэта ўсё пра мяне, і там ужо на небе, там будзе сапраўднае шчасце. Оно будзе сапраўдным, але у жыцці веруючага чалавека таксама прыходзяць выпрабаванні. Так як гэтыя два дрэва, і тое, і першае, і другое трапляюць у непагоду. Толькі першае вяне, а другое жыве. Так вось, веруючы чалавек, той, хто хоць неяк там дакранаецца Бога, хоць неяк чэрпае з яго жыццё, вытрывае нават на пустыні. Гэта вобраз тых сітуацый нашых жыццёвых, калі ты праходзіш нейкія жыццёвыя выпрабаванні, цяжкасці, хваробы, боль, розныя рэчы, розныя сітуацыі, якія мы звычайна, так па-людскі можам называць няшчасцем, калі мы нешчаслівыя па-людскі. Ты можаш праходзіць праз гэтае выпрабаванне. Па-людскі ты можаш не мець шчасця. Тваё жыццё можа быць разваленым, засохлым.
Але той, хто дае табе жыццё, гэта Бог. І Бог дае жыццё тут і цяпер. І гэта гісторыя пра тых людзей, веруючых, якія здольныя жыць нават у знешніх сітуацыях вельмі цяжкіх, якія здольныя не сваёй сілай, але з дапамогай Бога праходзіць праз выпрабаванні, якія здольныя нават у цяжкіх жыццёвых сітуацыях не толькі усміхацца самому, але і падтрымліваць іншага чалавека. Таму што вось гэтае шчасце і жыццё ты чэрпаеш не з таго, што з людскога нечага, а з Бога. Канешне, гэта не азначае, што мы, як хрысціяне, не павінны шукаць людскога шчасця, вось такога. Это нармальна, і гэта абсалютна можам рабіць. Але так ці інакш гэта людское шчасце прамінае. І той, хто застаецца, заўсёды застаецца ў канцы, так это толькі Бог. І пытанне, напэўна, пытанне для мяне сёння пытанне, наколькі я здольны чэрпаць ад Бога жыццё, наколькі я ўсё яшчэ спадзяюся на тое, што я, як чалавек па-чалавечы, буду шчаслівы. Наколькі я яшчэ чакаю, што прыйдзе час, калі я буду шчаслівы. Так вось, гэты час, ён ужо цяпер. Христос ёсць тут сярод нас. Пытанне толькі ў тым, ці я умею адкрыцца, адчыніць сваё сэрца і зачэрпнуць гэтага жыцця ад Бога. Глядзіце, Христос кажа дзіўныя рэчы сёння ў Евангелі. Шчаслівы, калі вы убогія, галадаеце, калі церпіце, калі пра вас кажуць злыя рэчы. Чаму шчаслівыя? Это не парадокс. Шчаслівым у такіх сітуацыях ты можаш быць толькі ў адным выпадку, калі ты ведаеш Бога. Калі ты ведаеш, што жыццё табе дае не сытасць, не добрае імя, не багацце, але толькі Бог. І ў пэўным сэнсе табе становіцца не столькі не важна, але ўжо не настолькі важна, як твоё жыццё выглядае тут і цяпер па-чалавечы. Да, важна. Я кажу гэтыя словы, я ведаю, што для мяне таксама важна. Усё яшчэ важна. Я гэтаму вучуся. Але найважнейшае – это як маё жыццё выглядае перад Богам. Ці я умею чэрпаць ад Бога сваё жыццё. Ці я умею жыць Богам, насычацца Богам. Вельмі часта адказ на гэтае пытанне будзе «не, не умею». І гэта нармальна. Мы гэтаму вучымся. І я думаю, што ні аднаму з нас, дарагі браты і сёстры, трэба прайсці праз гэтыя моманты расчаравання. Калі ты расчароўваешся у так званым людскім шчасці. Калі ты асягаеш таго, што ты прагнуў, і бачыш, што гэта не дае табе задавальнення. Калі ты губляеш, па-людскі, здавалася б, трагедыя, губляеш нешта вельмі важнае, але разумееш, што нават без гэтага можна жыць з Богам. І Бог ўсё роўна дае жыццё. Та ведаеце, для мяне гэта заўсёды такая гісторыя моя асабістая. Для мяне заўсёды быў важны, і на сённяшні дзень важны, наверное, застаецца прыклад іншага чалавека. Мне важна, каб каля мяне быў другі чалавек. Наверное, для кожнага з нас важна. І неаднойчы, пражыўшы сваё жыццё, я неаднойчы сустракаюся з такімі сітуацыямі, калі чалавек, другі чалавек, не заўсёды падводзіць, але калі не апраўдвае гэтага чакання. Калі ты надзяляеш нейкага чалавека ўсімі добрымі якасцямі, а пазней аказваецца, што не ўсё так радужна, што это чалавек просто чалавек са сваімі слабасцямі і грахамі. І мяне асабіста, мяне Бог гэтаму таксама вельмі доўга вучыць і до сих пор вучыць. Каб спадзявацца не на іншага чалавека, а на Бога. Важна мець іншага чалавека каля сябе.
Это важно. Але найважней мець каля сябе Бога, адкрыць ягоную прысутнасць у тваім жыцці. І мне здаецца, дарагі браты і сёстры, пра гэта кажа прарок Ерамія. Пра гэта вось гэты вобраз гэтых дрэў, пасаджаных на пустыні. І дрэва, якое чэрпае ваду, жыццё з Бога. Мне вельмі б хацелася, каб я так умел, каб у мяне гэта атрымлівалася заўсёды. І я гэтага вам жадаю. Каб вы не столькі параўноўвалі сваё жыццё з жыццём іншых людзей і казалі, што хтосьці больш шчаслівы за вас, што хтосьці больш чагосьці мае. Але каб мы заўсёды глядзелі і пыталіся пра нашу асабістую сувязь з Богам. Ці, магчыма, я ўжо задалеко ад яго адышоў і ўжо не чэрпаю вось гэтага жыцця. Ці далёкае, ці блізка. А магчыма, трэба вярнуцца. Магчыма, трэба сказаць, што тое, да чаго я сёння імкнуся, чаго хачу дабіцца ў жыцці, гэта марнасць. За вялікі кошт. Найбольш каштоўны гэта Бог. І гэтыя словы, дарагі браты і сёстры, яны важныя, яны прыгожыя, але яны вельмі трудныя і цяжкія. Да гэтага праходзіш праз шматлікія пробы і памылкі. Ні адзін з нас не аднойчы будзе перажываць гэтае такое расчараванне нашым людскім шчасцем. І я думаю, што, ведаеце, па-чалавечы гэта балюча, але па-божаму гэта вось тое, пра што кажа Христос. Шчасце. Шчаслівы ты, што здольны быў дайсці да гэтага тут і цяпер. Каб у канцы свайго жыцця не атрымалася так, што маё жыццё, оно пражыта бесцэльна, бо ўсё рассыпалася, і Бога ў гэтым няма. Але каб той, хто трымае нашае жыццё, быў сапраўды Богам, каб гэта быў Бог, той, хто трымае нас, той, хто дае жыццё, той, хто падтрымлівае, дае шчасце, дае магчымасць вытрываць любыя нязгоды, любую пустыню, засуху і бязводдзе, усе нашы жыццёвыя выпрабаванні. Я думаю, што, ведаеце, напэўна, адной з адзнакаў чалавека, які сапраўды мае вось такі кантакт з Богам, прыклады такіх сітуацый, калі чалавек у самых складаных жыццёвых сітуацыях здольны усміхацца і падтрымліваць іншага. І, ведаеце, напрыклад, у мяне асабіста, у мяне ёсць такое адчуванне, што часамі, калі ты перажываеш штосьці такое, то калі ты іншага чалавека падтрымліваеш, парадаксальна гэта дае табе жыццё. Яшчэ больш. Вось гэта не да канца зразумела, але я думаю, што вось так дзейнічае Бог. Няхай Бог дзейнічае так і ў нашым з вамі жыцці, дарагі браты і сёстры. Амен.